Гарбата яшчэ гарачая. Ой, няхай пастаіць, астыне. Слухай, Топа, а ты, між іншым, ізноў забыўся закрыць кран з вадой. Глупства, закрыў я яго. Не, вада цякла танюсенькім струменьчыкам. Я зайшла пасля цябе памыць лапкі перад тым, як заварыць гарбату, і убачыла, што ты не да канца закрыў кран. Падумаеш, калі і выцекла трохі, не страшна. У нас такога добра, вады, колькі хочаш. Праблем няма. Пакуль што няма. А вось у Афрыцы і ў Аўстраліі вялікія праблемы з пітной вадой. Памятаеш, нам дзядуля Дабрадзей расказваў. А, памятаю. Але што нам да той Афрыкі ці далёкай Аўстраліі? Як што? Трэба вучыцца на чужых памылках і берагчы тое, што ёсць. Так дзядуля казаў. Ой, берагчы ваду. Ну навошта? Знайшла мне каштоўнасць. Вось мёд ці цукеркі. А, іншая справа. Што ты, Топачка, без вады ні туды, ні сюды. Ой, заладзіла ты з гэтай вадой. Без вады і туды, ды ні сюды. Няўжо яна такой смачнай табе здаецца? Безумоўна, асабліва летам, калі спякотна, так прыемна выпіць шклянку вады. Але не ў смаку справа, А ў чым? а ў тым, што без вады нельга абысціся. Ой, ні ежу прыгатаваць, ні памыцца, ні нават памаляваць фарбамі. Ой, дарэчы, Топа, а прынясі, калі ласка, шклянку з вадой, во, для пэндзлікаў. Пачнем маляваць, пакуль гарбата астыне. Добра, я хутка. Без мяне не пачынай. І кран з вадой як след закрый. Абавязкова! А я пасля праверу. Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы з Топам збіраемся маляваць, толькі шклянку з вадой ён прынясе. А вы чым цікавым займаліся сёння? Мульцікі глядзелі ці замак будавалі? Ой, О, а вось і Топа. Прывітанне, сябры. Бачыце, што ў нас тут? Топа, а што гэта такое? А дзе вада? Няма вады. Як няма? Была, ды сплыла. Куды? Хм, не ведаю. З крана зараз толькі вось нейкія бурбалкі выходзяць. Ой, цікава. Ой, а куды ж падзелася вада? Ну, можа, скончылася? Наўрад. Напэўна, вада пакрыўдзілася на цябе і збегла. Ой, ну што ты такое прыдумала? Ну як вада магла пакрыўдзіцца? За што? А за тое, што ты пагардліва да яе ставіўся, пакідаў цячы проста так. Калі мыў лапкі ці чысціў зубы, адкрываў кран з вадой і размаўляў. А вада цякла і цякла дарэмна. Ну падумаеш, дарэмна цякла. Гэтага добра. А гэтага добра, як ты кажаш, больш няма. І як нам маляваць? А? Дзе змываць фарбу з пэндзлікаў? О, у кубачку з гарбатай. Можна ў маім кубачку, я піць не буду. О, ой. Ай-яй-яй! Ужо і гарбаты няма. Любая вада, да якой ты дакранешся, знікае. Ой, нейкае чараўніцтва, ды і толькі. А давай тваю гарбату паспрабуем. Ой, не дам. Позна. Ай, што ты нарабіў? Мы засталіся і без вады, і без гарбаты. Не чапай больш нічога. Ой, трэба падумаць, што рабіць далей і дзе шукаць дапамогу. Ой, Касмічнае прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі, добры зорны вечар, сябры. Ой, прывітанне, Ліначка. Сонечка, як добра, што ты да нас завітала. Салют, ты вельмі своечасова. Ого. Я заўсёды своечасова з'яўляюся ў патрэбным месцы ў патрэбны час. А што здарылася? У нас тут такое адбываецца, такое. Чараўніцтва, адным словам. Ага, бачыш, што сталася з вадой? Яна ператварылася ў паветраныя бурбалкі. А што тут смешнага? Такія ж бурбалкі і ў кране, з якога павінна выцякаць вада. А вады няма. Замест яе з крана вылетаюць бурбалкі. Ай-яй-яй, яны вам не падабаюцца? Ой, не, нам патрэбна вада, каб маляваць фарбамі. Ага. А як вы думаеце, чаму яна знікла? А мне здаецца, што вада пакрыўдзілася на Топу. Бо ён пагарджаў ёю, не шанаваў, пакідаў цячы дарэмна. Ці вада можа пакрыўдзіцца? Эліна, я сумняваюся. Яна правільна здагадалася, Топа. Сапраўды вада пакрыўдзілася на цябе і больш не жадае мець з табой ніякіх спраў. Як гэта? А як жа мне мыцца? Што піць? Вада паскардзілася зямлі, што некаторыя жыхары яе не шануюць. Гэта стала вядома ў космасе, і касмічная энергія заступілася за ваду. А я цябе папярэджвала, Топачка, а ты ўсё глупства ды глупства. Ваду, Топа, трэба берагчы, бо на вашай планеце запасу пітной вады не так многа, як табе здаецца. Ой, а як жа мора, акіян? Там столькі вады. Тая вада салёная, яе нельга піць, з яе не прыгатуеш ежу, гарбату, кампот. І што ж мне зараз рабіць? Прасіць пітную ваду, каб яна цябе прабачыла і вярнулася. Ой-ой-ой-ой, а я і не ўяўляў, што без вады так нядобра. Нават, о, лапкі не памыеш. Ага. А думаеце, яна мяне прабачыць? Бачу, што ты зразумеў свае памылкі. Думаю, прабачыць. Я ўсё зразумеў. Больш ніколі не буду пускаць дарэмна ваду. Адкрыю кран, памыю лапкі і хуценька закрыю, каб ніводна кропелька дарма не ўцякла. Пабег прасіць прабачэння. Поспеху табе! Эліначка, думаеш, у Топы ўсё атрымаецца? Упэўнена, Яначка, атрымаецца. Ой, вада яшчэ не вярнулася. Відаць, моцна пакрыўдзілася на Топу. Дачакаемся Топу і паглядзім. Атрымалася! Ура! Вада вярнулася ў кран. Прабачыла. А ў кубачках? О, і ў кубачках. Бачыш? Ура! Рада за цябе, Топа. Спадзяюся, такіх здарэнняў больш не будзе. Ніколі! Дзяўчынкі і хлопчыкі таксама будуць берагчы ваду, каб яе хапіла зямлянам на тысячагоддзі. Ну, калі праблема вырашана, давайте паглядзім мульцік. Што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем лапкі, чысцім зубкі і не льем дарэмна ваду. Памятаеце? Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І касмічных вам прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухае. Ціха, ціхенька ляжы, баю, бай, баю, бай, вачаняты закрывай. Баю, бай, баю, бай, разам з намі засынай. Баю, бай, баю.